хіба што гэта першы сайт, который пачаў рэкламаваць Ляўданс, бо на Catholic Buy прабіваліся. Ну, зараз як бы на Catholic Buy часта ёсць навіны аб нашых канцэртах, ці што будуць, ці што былі. Вось. Але найперш неяк вот, я бачыў навіны пра нашу дзейнасць на Catholic News Buy. Да, Catholic News Buy. Ну, мы яго Catholic News называем так.